Вітаю усіх! Сёння мы пагаворым пра вельмі цікавую постаць рамантычнага героя. І разглядаць гэты вобраз будзем на прыкладзе жыцця і творчасці, без перабольшання вялікага паэта Адама Міцкевіча. Але што ж гэта такое рамантычны герой? Перш чым мы паглыбімся ў сам образ, трэба зразумець, што насамрэч азначае слова рамантызм. Бо, ведаеце, сёння яно часта асацыюецца толькі з каханнем, але ўсё значна глыбей. Такім чынам, каб зразумець героя, трэба спачатку разабрацца з эпохай, якая яго нарадзіла. Гаворка, канешне ж, пра рамантызм. І вось тут важна адразу адзначыць, рамантызм – гэта зусім не толькі пра каханне. Гэта, па сутнасці, цэлы светапогляд. Уявіце сабе, пасля эпохі асветніцтва, дзе ўсім кіраваў розум і логіка, раптам на першы план выходзяць пачуцці. Палкасць, бунтарскі дух, захапленне ўсім таямнічым, незвычайным. Рамантызм – гэта пра тое, каб глядзець на свет праз прызму эмоцый, бачыць у ім нешта ўзвышанае, ідэальнае, нават калі гэта ідзе насупрак з халодным разлікам. І хто ж у цэнтры гэтага светапагляду? Канешне же, асоба. Але не проста асоба, а выключная, незвычайная асоба з бурлівымі, невераятнымі жарсцямі. Галоўная драма рамантычнага героя – это яго канфлікт. Канфлікт з навакольным светам, з грамадствам, якое яго не разумее. І вось ён спрабуе спасцігнуць законы сусвету, праз прыроду, праз каханне, праз мастацтва. Всё это спроба зразумець самога сабе і сваё месца ў гэтым свеце. І што цікава, гэты рамантычны герой, ён неадназначны. Можна вылучыць два асноўныя тыпы. Першы – гэта такі класычны летуценнік, дзівак, самотны геній, які больш жыве ў свеце сваіх фантазій, чым у рэальнасці. Часам нават эгаістычны. А другі тып – гэта ўжо барацьбіст, бунтар, які паўстае супраць несправядлівасці, які служыць народу. І вось гэты другі тып, барацьбіст за свабоду, стаў, можна сказаць, візітнай карткай менавіта славянскага рамантызму. Ну што ж, тэорію мы крыху разгледзелі. А цяпер давайце паглядзім, як усе гэтыя ідэалы увасобіліся ў жыцці рэальнага чалавека. І лепшага прыкладу, чым Адам Міцкевіч, тут бадай і не знайсці. Усё пачынаецца тут, на хутары Завося, што пад Навагрудкам, 1798 год. Нараджаецца хлопчык у небагатай шляхецкай сям'і. Дзяцінства яго пройдзе ў Навагрудку, а гэта ж на хвілінку першая сталіца Вялікага княства Літоўскага. Можна толькі уявіць, як гэтая атмасфера гісторыі, гэты дух даўніны ўплывалі на юнага Адама. Ну а далей вучоба, спачатку ў дамініканскай школе, а потым уже Вільня і універсітэт. І які ж романтычны герой без вялікага, трагічнага кахання? Канешне, было яно і ў Міцкевіча. Тут, на Навагрудчыне, ён сустракае Марылю Верашчаку. І гэта было тое самае адзінае каханне на ўсё жыццё. Але, як гэта часта бывае ў романтычных гісторыях, лёс быў супроць іх. Бацькі выдалі Марылю замуж за багатага графа, якога яна не кахала. Іх гісторыя была асуджаная. Проста паслухайце, як гучаць яго пачуцці, увесь гэты боль і адчай. Гэты радкі з яго ліста. «Любая моя Марыля, я цябе шаную і кахаю як багіню. Я не магу ўтрымацца ад страшэннага хвалявання, калі ўспамінаю, што я страціў цябе назаўсёды. Дарагая, адзіная моя». Ну, ці не ёсць гэта голас сапраўднага рамантыка? Але ведаеце, што самае важнае? Гэтая трагедыя, гэтае нераздзялёнае каханне не проста зламала яго, яно стала палівам для яго творчасці. Ён усё жыццё насіў з сабой яе падарунак, кулон з папараць кветкай. А тыя беларускія народныя песні, што спявала яму Марылля, сталі асновай для яго власных балад. Уся тая беларуская мова, легенды, казкі, якія ён чуў у дзяцінстве, усё гэта пераплавілася ў яго паэзію. Асабісты боль стаў часткай вялікай літаратуры. І вось тут гісторыя робіць круты паварот. Ад трагедіі асабістай, любоўнай мы пераходзім да трагедіі грамадскай, да палітычнай барацьбы. І тут Міцкевіч ператвараецца з летуценніка ў таго самага другога тыпа рамантычнага героя, у бунтара і патрыёта. Усё пачалося яшчэ в універсітэце. Міцкевіч з сябрамі стварае таемнае таварыстве філаматаў і філарэтаў. Гэта была патрыятычная моладзь, якая марыла пра свабоду.
Ну і, канешне, улады расійскай імперіі не маглі на такое заплюшчыць вочы. Як вынік – арэшт, а пасля арэшту – прысуд, высылка. Высылка з радзімы, на якую ён больш ніколі, уяўляеце, ніколі не вернецца. Здавалася б, выгнанне – гэта канец. Але для Міцкевіча гэты быў пачатак новага этапу. Нават у высылцы ў Расіі яго асоба, яго талант проста як магнітам прыцягвалі да сябе самых яскравых людзей таго часу. Ён сябруе з будучымі дзекабрыстамі, знаёміцца з літаратурнымі гігантамі, у тым ліку з самім Пушкінам. І вось вам рэакцыя Пушкіна пасля першай сустрэчы з Міцкевічам, пасля таго, як ён пачуў яго імправізацыі. Проста адна фраза, якая кажа пра ўсё: які геній, які свяшчэнны агонь. Калі ўжо Пушкін так казаў, што тут яшчэ дадаць? Так, ён больш ніколі не ўбачыць радзіму. Але менавіта гэты боль, гэтая вечная туга па страчаным домы стануць галоўнай крыніцай яго натхнення. Уся яго спадчына, створаная ў выгнанні, гэта па сутнасці спроба вярнуцца дадому праз слова. Ён будзе жыць па ўсёй Европе, у Германіі, Швейцаріі, Італіі, Францыі. Але дзе б ён не быў фізычна, яго сэрца, яго думкі заўсёды заставаліся там, на родзіне, якую ён па традыцыі называў Літвой. І яго найвялікшыя творы былі напісаныя не дома, а ў далёкім Парыжы. Гэта былі мары пра лясы і палі Беларусі, запісаныя на папера. І, мабыць, нішто не перадае гэты боль лепш, чым першыя радкі яго галоўнага твора паэмы «Пантэдэвуш». Гэта радкі, якія ведае кожны. Літва, бацькоўскі край, ты як здароўе тое, не цэнім маючы, а страцім залатое. Гэта ж квінтэсэнцыя пачуццяў эмігранта, які зразумеў каштоўнасць дома, толькі страціўшы яго назаўсёды. Але і Міцкевіч у выгнанні – это не толькі паэт. Ён становіцца сапраўдным амбасадарам славянскай культуры на Захадзе. Паміж 1841 і 1844 гадамі ён чытае лекцыі в універсітэтах Парыжа і Лазаны, дзе распавядае еўрапейцам пра гісторыю і багацтва славянскіх літаратур. Ён адкрываў для іх цэлы новы свет. І вось што асабліва важна для нас. Падчас гэтых лекцый ён асобна казаў пра беларускую мову. І паслухайце, як казаў. Гэта самая багатая і самая чыстая гаворка, яна ўзнікла даўно і цудоўна распрацаваная. Вялікія князі карысталіся ёю для сваёй дыпламатычнай перапіскі. Гэта, сказанае ў Парыжы ў сярэдзіне 19 стагоддзя, гучала неверагодна магутна. На жаль, жыццёвы шлях генія сканчыўся далёка ад радзімы. Але яго смерць не стала кропкай, хутчэй коскай. Яго спадчына працягвала жыць, а ўплыў толькі мацнець. Ён памёр у 1855 годзе ў Канстантінопалі. Спачатку яго пахавалі на польскіх могілках пад Парыжам. Але гэта быў не канец яго шляху. У 1890 годзе яго прах з усімі ўшанаваннямі пераносяць у Кракаў, у Вавельскі замак. Гэта каралеўская ўсыпальніца. Яго пахавалі побач з каралямі і нацыянальнымі героямі. Гэта, бадай, найвышэйшае прызнанне яго велічы. І ўплыў гэты сапраўды несмяротны. Яго творчасць змяніла не толькі польскую і беларускую літаратуры, але і ўсю еўрапейскую. Ён быў адным з тых, хто прынёс у наш рэгіён рамантызм, а пасля падрыхтаваў глебу для рэалізму. Яго творы перакладзены на безліч моў. І, канешне, памяць пра яго жыве і ў нас, у Беларусі. Гэта і музеі, і помнікі ў Мінску і Новагрудку, і нават цэлы курган у яго гонар. І вось мы падыходзім да галоўнага пытання. Чаму Міцкевіча так часта называюць геніем памежжа культур? Напэўна, таму што ўся яго постаць гэта і ёсць гэтае памежжа. Нарадзіўся на беларускай зямлі, стаў класікам польскай літаратуры, а ў выніку паплыўнуў на ўсю Европу. Ён быў чалавекам, які стаяў на скрыжаванні светаў і здалёў злучыць іх сваім талантам, стаўшы сапраўдным мостам паміж культурамі.